О, 4 чоловіки, добренько. Усіх вітаю. Не ведаю, як настроїти зараз камеру, каб не глядзець на вас зверху вниз. Як вам такая налада камеры? Пойдзе? Нормально? Кому кепска, кажыце. Ну і ввогуле, як мяне чуваць? Як якасць гуку? Народ, напишите в чатику, як вам. Ага, все добро. Один пишет, что все добро. Остатнее что? Гук ок, привет, нормально. Угу. Вечер в хату. Часик в радость. 5 человек зараз нас. Ну, почекаем, покуль збираються люди. Хай збереться троху народу. Сьогодні порозмовляємо з вами о такой темі, як екстремізм. Чому я вирішив ввогуле підняти це питання? Тому що у нас з певного часу вельми почали на шикарныя структуры форсить гэты тэрмін і вельмі актыўна ім карыстацца. Ну і не ў апошнюю чаргу з-за таго, што мяне самога судзілі па артыкуле аб распаўсюджванні экстрэмісцкіх матэрыялаў 6 ці 7 уже разоў, я уже нават не памятаю. То бок гэтая тэма мяне датычная асабіста, і таму тут ёсць мне об этом што сказаць. Літаральна ўвесь папярэдні год мяне судзілі па гэтых артыкулах, 2 разы затрымлівалі, альбо 1 раз, я уже не памятаю. 6 ці 7 протоколаў склалі і надавалі мне штрафаў там на некалькі тысяч долараў агулам. Вось, суткі, дзякуй Богу, пакуль што яшчэ не давалі. Вось, так што я вырашыў на гэтую тэму сёння з вами паразмаўляць. Так, нешта нас не вельмі багата сёння, усяго толькі 5-6 чалавек. Ось, я не ведаю, можа гэта таму, што стрым на... Ніжэй трохі спушчусь. Стрым на беларускай мове, можа яшчэ з нейкіх іншых прычын. Але як есть, так есть. Ось, по-моему, так полепей троху, да? Глядишь, не? Ну ладно. Так, ну добра. Тады мы пачынаем, будзем разлічваць на тых, хто гэты стрым паглядзіць ужо пасля. Усе святкуюць. Ці можа ўсе пайшлі да нехты на плошчу, не? Вось. Як звычайна, у нас з вами таймінг будзе такі, мы размаўляем каля 30 хвілін, ну там плюс-мінус, размаўляем пра тэму нашага выпуска, і астатнія 30 хвілін я прысвячаю адказам на вашыя пытанні. Так што можете смело пісаць пытанні зараз, на якія я адкажу па ходу свайго стрыма, а на якія ўжо у астатнія 30 хвілін. Ну што, поехали. Значыцца, мы пачнем з невялікага экскурсу нашу змагарскую палітычную мінуўшчыну. Да? Хто у палітычных гэтых рухах, у движухах, ну, болей за 10 год, я думаю, вы мусіце памятаць, што тэрмін экстрэмізм да пэўнага часу ўвогуле не выкарыстоўваўся. То бок, калі вы згадаеце, хто там быў у нейкіх арганізацыях там, у 2005, 2006, 2007 годах, тэрмін, вот кагосьці з апазіцыі, з радыкалаў называлі экстрэмістамі, такога амаль што не было. Гэта было такі вельмі рэдка ўжываны тэрмін у прапагандысцкім нашым дыскурсе. Потым сітуацыя стала патроху змяняцца. І мы зараз бачым, што гэты тэрмін выкарыстоўваецца вельмі шырока. Чаму ён стаў змяняцца? Глядзіце, што пачалося. Пачаліся адначасова, паралельна адзін з адным, 2 працэсы. Першае, гэта, ну як, не адначасова, з розніцай у некалькі год, дакладней будзе. Першае, гэта пачалася вельмі моцная анархісцкая актыўнасць у Беларусі. То бок, гэта 2010 год, падпал расійскай амбасады, і наступны суд над анархістамі, над мной і маімі таварышамі, які адбыўся ў 2011 годзе.
І пасля гэтага, калі памятаеце, даволі моцны быў такі зноў жа ўздым анархістскай актыўнасці ў 2013 годзе. На ютубе тоже анонсирую заранее стримы, чтобы подписчики видели. Я чамусь думаў, што яны анансуюцца аўтаматам, калі ты іх там плануеш, не? Ну ладно, разберусь, ці гэта прэм'еру можа неяк зарадзіць там, по-моему, яны і так анансуюцца. Ну ладно, пагляджу гэта, дзякуй за ўвагу. І карацей, у 2013 годзе адбыўся новы ўздым анархісцкай актыўнасці, а ўжо ў 2014 адбыўся ва ўкраіне Майдан. І пасля таго, як ён адбыўся, нашыя карнікі вельмі шмат для сябе высноваў зрабілі. Па-першае, яны пабачылі, што вялікай сілай, асабліва такой ударнай сілай, баявой на Майдане былі не толькі і не столькі вось гэтая сістэмная апазіцыя, колькі радыкальныя арганізацыі нацыяналістаў і ў тым ліку футбольныя фанаты. Вось футбольныя фанаты асабіста, якія, вядома, былі і ў Беларусі. То бок там гэта былі на Майдане фанаты Арсенала і Дынамо Кіеў. У Беларусі, адпаведна, быў Дынамо Мінск і МТЗ Рыпа, то бок альбо партызаны, яго потым перайменавалі. Два такіх даволі буйных клуба, якія мелі такі вялікі хардкор, супольнасць хуліганаў, якія маглі нешта зрабіць на вуліцы. І як я ўжо заўсёды кажу, у нашых карных структур, у КДБ, ААЦ, УМУС, яны, в прынцыпе, нядрэнна працуюць аналітычныя сектары. Яны бачаць усё, што адбываецца як у Беларусі, так і за межамі, і гэта ўсё даволі добра аналізуюць. І чамусьці мусара таксама тады падумалі, што ў Майдане актыўны удзел прымалі анархісты. І ледзь не ключавы ўдзел. Так, анархісты там былі і ўдзельнічалі, але яны відавочна гралі там другім нумарам, да? Яны там не ігралі нейкай ключавой вырашальнай ролі, на жаль. І яны тут у Беларусі зрабілі для сябе выснову. Ага, раптам у нас Майдан, раптам у нас нейкія хваляванні, хто можа вкласці вось гэтую ударную вулічную баявую сілу? Футбольныя фанаты. І пачалося, скажем так, зачыхленне футбольных фанатаў, зачыхленне менавіта под маркай экстрэмізма. Пачалі разам з футбольнымі фанатамі зачышаць всех, хто мала-майскі быў блізкі да іх субкультуры, ці быў побач, ці праяўляў актыўнасць у несістэмнай сферы. Гэта ў тым ліку анархіста. Як я ўжо сказаў, у 2014 годзе, на пачатку 2014 быў нармальны такі ўздым іхняй актыўнасці. Вось, гэта такая сукупнасць была працэсаў з аднаго боку. З іншага боку, ну, з 10-го году, калі адбылася правальная плошча, пайшоў працэс дэградацыі, распаду, упадку сістэмнай апазіцыі. То бок, палітычныя партыі, палітычныя рухі, арганізацыі, якія да гэтага складалі галоўны мейнстрым беларускай апазіцыйнай палітыкі, гэта там БНФ, Гавары праўду, АГП, ну, карацей, вся гэта вот сістэмная, грантавая, празаходняя ліберальная движуха, яна пачала вельмі імкліва прыходзіць у упадак. Гэта адбылося за шэрагу прычын, можна назваць там вельмі шмат. Адна з гэтых прычын даволі весомая, гэта недахоп фінансавання. З-за таго, што Лукашенко ў пэўны час пачаў все лепей з Еўропай, іх пачалі меней фінансаваць, адпаведна, все іхняя актыўнасць на моцна прысела. Вось, упадак сістэмнай апазіцыі, гэта што значыць, што да іх пачало ісці меней людзей, яны сталі меней папулярнымі ў грамадстве, меней акцый, меней прыцягнення да сябе ўвагі СМІ, меней уплыву на народ Беларусі. І гэта можна было адсачыць насамрэч лёгка па навінавых лентах там той жа Харты, да, у 2014, ужо 15 годах, калі гартаеш, там чытаеш вулічныя акцыі, бачыш там толькі анархісты паклеілі, анархісты развесілі, анархісты намалявалі графіці, кінулі там кудысьці лямпачку і гэтак далей. Вось. І гэты ўпадак прымусіў карныя органы пераключыцца на іншыя структуры і іншыя групы апазіцыйнага антыурадавага кшталту. Гэтымі групамі, вядома, сталі, як я ўжо сказаў, так званыя экстрэмісты. Гэта футбольныя фанаты,
то бок такая палітызаваная субкультура, бо на той момант у 2014 годзе, я думаю, вы памятаеце, што амаль усе фанаты яны былі антыўрадава настроеныя, праўкраінскі настроеныя. І з другога боку гэта анархісты, якіх, казалася б, гасілі, а яны ўсё роўна падымаюць голову, ўсё роўна нешта робяць, і прыходзіцца іх ізноў саджаць. Калі вы памятаеце, гэты працэс, в прынцыпе, ніколі не спыняўся. Была вялізная хваля рэпрэсій у 2013, калі я памятаю, магу памыляцца трохі з датамі, бо сидзеў у гэты час. Калі быў чэмпіянат свету по хакею Беларусі, тады проста ўкаталі там вялізную частку анархаактывістаў на Акрэсціна на суткі. Вось. І такім чынам ішлі два гэтых рознанакіраваных працэсы, якія прымушалі ўладу перанакіроўваць свае, зараз я сяду поудобней, троху спіна забалела, выбачайце, перанакіроўваць свае высілкі з традыцыйнай апазіцыі на нефармальныя радыкальныя моладзевыя групоўкі. Яшчэ адным фактарам, які прымусіў ментов так перанакіравацца, да, Губазік той же, стварыць цэлае антыэкстрэмісцкае аддзяленне, управлення ў Губазіку, так званае трэцяе управленне. Это стал той факт, што яны ўсвядомілі, што гэткія нефармальныя групоўкі моладзі, іх куды складаней кантраляваць. То бок партыі там все просто, там ёсць кіраўнік, там ёсць грашовыя потокі, грашовыя плыні, якія ставіш пад кантроль адно другое, і все, ты можаш не разбураць эту арганізацыю, яна будзе просто працаваць на цябе, працаваць у патрэбным табе руслы. Рэчышчы, калі табе нешта не падабаецца, ты абрубаеш ім грашовыя потокі. Калі яны пачынаюць барзець, лідар пачынае весці там нейкую самастойную гульню, ты змяняеш гэтага лідара на новага. На лідара такого заўсёды як бы прысутнічае кампрамат. В прынцыпе, гэтая схема з афіцыйнымі партыямі працуе і дагэтуль. Да, то бок, я думаю, усім здравамыслящым людзям зразумела, што ўсе нашы палітычныя партыі, афіцыёзныя рухі, яны ў большай ці меншай ступені знаходзяцца пад кантролем КДБ. Вось. Моладзевыя арганізацыі, суполкі, іх кантраляваць нашмат цяжэй, бо яны, у прынцыпе, яны, па-першае, дэцэнтралізаваныя, па-другое, там часта няма фармальнага лідарства, і нават складае праблему для спецслужбістаў высветліць, хто рэальны лідар у гэтай групе. Па-трэцяе, у іх няма выразных грашовых плыняў, якія можна было б кантраляваць. Звычайна, гэта група ўвогуле без будь-якога фінансавання. І гэта яны на самафінансаванні, бо хто ім будзе плаціць, хто будзе плаціць фанатам, хто будзе плаціць анархістам. Вось. І гэта робіць іх кудымі болей цяжкімі для кантролю. А гэта значыць болей небяспечнымі. Вось. Перад тым, як мы пойдзем далей, скажыце, прашу напісаць мне ў чацік, як вам кадр. Бо я вось зараз на сябе гляжу і бачу, што я гляжу як вось быццам у нікуды. А вось так вось я гляжу у камеру. Выдатна. Адзін чалавек піша, што кадр выдатна. Просто вось мне чамусьці так незвычна, як быццам я вось зверху ўніз скажу. Ну все, раз вы кажаце, ўсё норм, добренька, тады я буду працягваць. Гук трашыць трошку. Ну, тут ужо нічога не магу зрабіць, выбачайце. Гэты раз без мікрафона, прабачце. Зараз мікрафона няма спецыяльнага, да, з якім я як бы стаяў, сидзеў тымі разамі, і таму так троху калечна атрымоўвацца. Вось. Такім чынам, для таго, каб дзяржава пераключылася з афіцыйнай апазіцыі на нефармальныя моладзевыя групоўкі, было два ключавых гады. Першы год – гэта 2014, калі адбыўся Майдан, і яны ў сябе ў галаве перакруцілі, што ага, нам зараз трэба далбіць не ОГП, БНФ, там, гавары праўду, якія і так пад кантролем, а трэба далбіць футбольных фанатаў, бо яны прадстаўляюць рэальную небяспеку. І другі год – гэта 2017, калі анархісты выступілі вельмі актыўна, вельмі радыкальна на туніяцкіх пратэстах, калі, то бок, анархісты не тое, што выходзілі і маглі радыкалізаваць пратэст, да, то бок павесці людзей па цэнтру горада, напрыклад, як у Берасці адбылося, альбо адбівацца ад шунявак перад усімі, і людзі дапамагалі ім адбівацца ад шунявак, то бок чыніць прямое непадпарадкаванне. Гэта тое, на што вельмі доўга ніхто не адважваўся з апазіцыі, да, з астатніх. І яны пабачылі, што такім чынам яны працягваюць прадстаўляць небяспеку і пачалі не тое, што далбіць даже мэтанакіравана, а ствараць прававую і арганізацыйную базу для пераследу менавіта нефармальных моладзевых групоў. Каб яе стварыць, трэба
зрабіць нейкі такі легальна інфармацыйны калпак і такой, так сказать, рамку, фреймворк, да, як па-ангельску кажуць, і гэтай рамкай стаў якраз экстрэмізм. Бо, па-першае, экстрэмізм – гэта такі негатыўны рэлік, які можна, ў прынцыпе, лёгка ўцюхаць мясцоваму насельніцтву. Ну, усе разумеюць, што экстрэмізм – гэта кепска, да? То бок у ўсіх галаве такое ўсё, бо экстрэмізм – гэта там Бен Ладен, Аль-Багдаді там і іншыя злыдні. І па-другое, гэта вельмі добра прадаецца на захад, да? То бок пераслед палітычнай апазіцыі традыцыйнай, ён выглядае стрёмна для нашых заходніх партнёраў, да? А пераслед нейкіх там экстрэмістаў выглядае цалкам легітымна, тому што на захадзе таксама пераследуюцца экстрэмісты. Яны пераследуюць як бы сваіх там неонацыстаў, сваіх футбольных фанатаў, сваіх анархістаў, сваіх ісламістаў і так далей. Гэта вельмі лёгка як бы можна прадаць і не мець ніякіх тут выдаткаў, да, за тое, што ты пераследуеш тут іншадумцаў. Вось. І тут я падрыхтаваў такі цікавы дакументик спецыяльна для вас. Ну, на жаль, яно так зеркалится в этом самом у камеры, тому я для вас зачитаю. Это справоздача правооборонного центра «Весна», называется «Противодействие экстремизму и права человека. Национальное антиэкстремистское законодательство и правоприменительная практика». Вот, по-моему, на офисе не иллюструется. Вот я так бачу. Ну, короче, да, тогда можете прочитать. Вот. І тут вельмі добра адлюстраваны такой факт. Вот я скажу, спашлюся на факты з этой справаздачы у пацверджанне сваіх тэзісаў, да, што было 2 ключавых года для гэтага, для взращивания дзяржавай гэтага столпа антыэкстрэмісцкай барацьбы. Гэта 2014-2017. Можна вельмі лёгка адсочваць, як дзяржава змагалася з экстрэмізмам па тым, як рос рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, якія можна паглядзець на сайце Міністэрства інфармацыі. І вясна гэта адсачыла. Малайцы, рэспект ім за гэта. Зараз я вам зачытаю. Мошка какая-то летая. Так, динамика судовых рашэнняў об признании материалов экстремистскими. Да, легендарная брошь серого цвета, менавіта. И вот мы поехали по годах. У 2008 годзе увогуле завели такую рэч, як дзяржаўны спіс экстремистских материалов. Значит, у 2008 годзе было признано экстремистскими 3 материала. В 2009 – 14. В 2010 – 0, в 2011 – 1, в 2012 – 0, в 2013 – 1, в 2014 – 10. Мы зараз узгадаем, што Майдан-то пачаўся у канцы 2014 года, да? Ну, то бок не ў канцы, гэта в канцы 2013 года, да. Але дзяржаўнай гэтай машыне ей трэба таксама час, каб раскруціцца. 2014 – 10, 2015 – 44 уже, то бок вось у гэты момент пачынаецца імклівы рост. І пагналі, 2016, нагадваю, 2015 – 44, 2016 – 179. Разумееце? 2017 – 193. Гэта да гэты год абсалютны рэкордсмен. То бок мы бачым, у 2014 пачаўся выразны рост. Параўнанні з тым, што з 8 па 13 увогуле практычна не было практыкі прызнання матэрыялаў экстрэмісцкімі. Суды, пракуратура, апера, губазік гэтым проста не займаліся. Вось проста ім было похер. Да, яны там губазік, ён увогуле ён займаўся тым, для чаго ён быў створаны. Дарэчы, створаны быў Захаренко, міністрам, зніклым потым. Цікавы такі факт. Ён займаўся тым, для чаго ён быў створаны, пераследам арганізаванай злачыннасці, ну і карупцыі, да, то бок гэта злодзеі ў законе, крымінальныя аўтарытэты, там усялякія карумпаваныя чыноўнікі. В 2014 годзе ёсць выключэнне, в 2010 так губазік займаўся таксама нашай справай, але яшчэ я памятаю тады нашай справай таксама КДБ займалася, да. Губазік прымаў удзел сур'ёзны, але гэта не насіла такого сістэмнага характара, як пазней. І вось мы бачым, 2014 пачалася гэтая движуха, і 2017 яна дасягнула піка. То бок пачынаецца ў гэты спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў штампавацца брошы, відэа, фатаграфіі, магніты на халадзільнік, талеркі,
книги, видеофайлы, аудиофайлы. Ну, откройте, поглядите все. Так? Ну, ось. Таким чынам, так, было 2 ключавыя гады. Ідзем далей. Ну, ось мае справы, в прынцыпе, тыя мои 6 ці 7 судоў за экстрэмізм, яны якраз таки і прыпадаюць, пачынаючы з першая у меня была ў 18 годзе, да, калі ўжо была сфармаваная практыка, і ў 19 годзе, по-моему, у жніўні мяне асудзілі апошні раз, але дзіўна чамусь мне домой дагэтуль не прыйшло судовае рашэнне, трэба мусіць у суд схадзіць, пробіць, даведацца хоць што за штраф мне там далі, да, бо не ведаю дагэтуль. Вось. І што было далей? Дакладней, ну, зараз яшчэ пару словаў пра тое, як дзяржава працуе з экстрэмізмам у інфармацыйнай сферы. Значит, самае першае – гэта цалкам выключыць экстрэмістаў з інфармацыйнага дыскурсу. Заўважце, нават нейкай там памяркоўнай апазіцыі могуць часам даць слова па тэлебачанню. Да? Андрэй Дэнько, калі я не памыляюсь, выступаў на клубе рэдактараў разам з Якубовічам. Усялякія там гавары праўду, іншых там полупокераў нярэдка завуць на дзяржаўнае тэлебачанне, да, дзе яны там выказваюць тыпу свае там апазіцыйныя думкі. Вы памятаеце хоць раз, каб анархіста паклікалі на дзяржаўнае тэлебачанне? Футбольнага фаната. Запыталіся меркаванне гэтых людзей? Не, ніколі. То бок экстрэміст – гэта такі ярлык, які навешваюць для таго, каб чалавека цалкам выключыць у ідэале з грамадства ў прынцыпу, да, проста пазбавіць яго права і нейкага легітымнасці пазбавіць ягоныя погляды. То бок гэта самая натуральная стыгма такая, да. І другое, вельмі мусара і разам з імі дзяржаўныя прапагандысты, яны вельмі імкнуцца усіх людзей радыкальных поглядаў зграбсці пад адну грабёнку, да. То бок не толькі яны вось вельмі любяць казаць не там не анархісты ці там не так. Скажем так, яны стараюцца абагульніць як большую колькасць людзей радыкалаў пад аднім ярлыком, пад аднім цэтлікам. Напрыклад, вам не падаецца странным, што аднім і тым жа словам называюць, напрыклад, Аль-Каіду, адным і тым жа словам называюць анархістаў, неонацыстаў і футбольных фанатаў. Хаця, казалось бы, ну што агульнага у футбольных фанатаў і Аль-Каіды, ці там ІГІЛа, да? Але іх усіх называюць як бы называюць экстрэмістамі, што як бы робіцца для таго, каб у людзей у галаве пасеяць кашу. Сказаць, вось, это вся нечисть, эти все там дурачки одним миром мазаны, яны все там экстрэмісты, не трэба разбирацца, хто там з іх за што, у каго якая праграма, хто за што выступае. Экстремисты, все они там за рызню, майдан и каннибализм выступают. Да? Вот. Это такой дискурсивный прием для того, как заминать людям адукоўвацца, рабіць у голове розницу между разными радикальными рухами, плынями и ихними мэтами. Вот. Вось такие у их стратегии у дачыненні до радикальных рухов. Зараз попью и процягну. З інфармацыйных і прававых навінак апошніх год, якую можна выснову зрабіць для сябе. Датычна адміністратыўкі. То бок павялічыліся недавно, не так давно былі ўведзеныя новыя штрафы, і яны былі павялічаныя за тую ж дэманстрацыю нацысцкай сімволікі, гэта артыкул 17.10. І я думаю, што варта чакаць таксама новых прыдумак мусароў у гэтай сферы. Напрыклад, вельмі натхняльна, я думаю, для нашых ментоў будзе прыклад Расіі, дзе ўжо актыўна штрафуюць за непавагу да улады. То бок гэта, я думаю, таксама там у нас можа пачаць прымяняцца. Наконт крыміналкі мяне вельмі крымінальных гэтых навінак мяне вельмі насцярожыла тое, што у нас ввялі крымінальны артыкул за рэабілітацыю нацызму. Ён вельмі так расплыўчата сфармуляваны, што ў прынцыпу за яе можна прыцягнуць практычна
за любые выказванні гістарычнага кшталту, якія супярэчаць афіцыяльнай савецкай гістарыяграфіі. Гэта вельмі стрёмна, гэта вельмі такі, ведаеце, трывожны момант. Чаму? Па двух прычынах. Па-першае, ён усталёўвае, такім чынам дзяржава усталёўвае сваю афіцыйную манаполію на трактоўку гісторыі. В прынцыпе, гэта манаполія ўжо ёсць, таму што дзяржава атрымае ў сваіх руках усю адукацыйную сферу. Яна расказвае школьнікам, паказвае ту гісторыю, якую хочуць пабачыць. Але зараз яны бачаць, што іхняя манаполія падвяргаецца даволі істотнай эрозіі за конт таго, што ёсць інтэрнэт, і ты можаш нагугліць і цягам 30 секунд знайсці 5 альтэрнатыўных пунктаў гледжання і выбраць з іх тот, які табе найбольш пасуе. Таму іх гэта вельмі насцярожвае, і яны спрабуюць крыміналізаваць, зрабіць рэальна небяспечным артыкуляцыю і выказванне любога пункта гледжання на гісторыю, які б супярэчыў афіцыйнаму. То бок, і мала таго, што яны ўжо ўзялі ў рукі ўсю сістэму адукацыі, яны хочуць яшчэ і караць тых, хто спрабуе аспрэчыць гэтыя трактоўкі іхнія. Канешне ж, рэабілітацыя нацызма гэта ў цэлым вельмі кепска. І я думаю, гэта мусіць быць асуджана грамадствам, аднак у Беларусі няма такой сітуацыі, каб у нас былі проста чэргі людзей выстрайваліся, якія імкнуцца апрануць там фуражку СС, зігаваць і рэабілітаваць нацызм, адмаўляць Халакост і гэтак далей. Ну няма такой праблемы, да? То бок, і бачна, што яна прадпрынятая не ад таго, што нашыя ўлады хочуць паставіць нейкі заслон ультраправым, фашызму ці расійскаму гвалту, таму што нічога гэтага, як я ўжо сказаў, у Беларусі няма. Гэта ў чыстым выглядзе такі пробны каменьчык аб тым, каб у тым напрамку, каб заціснуць яшчэ больш гайкі, яшчэ больш людзям забараніць выказваць тое, што яны думаюць. І калі гэты каменьчык праканае, будуць выкарыстоўваць аналагічныя стратэгіі крыміналізацыі ў дачыненні да іншых сегментаў грамадства. Пачынаюць, вось я заўважыў, пачынаюць заўсёды з нацыстаў, у Беларусі прынамсі. Глядзіце, задоўга да таго, як пачалі прасаваць там анархістаў, там антыфашыстаў, футбольных фанатаў, пачалі прасаваць таксама і нацыстаў, ультраправых фанатаў. Зачахлілі магілёўскіх фанатаў, Дынамо Мінск, Торпеда, і вельмі мала хто об этом піша і кажа, хаця іх таксама зачахлілі па поўнаму бесу, да? А просто таму, што неонацыст гэта чалавек, за якога ніхто не ўпражэцца, да якога няма нікому справы, ні праваабаронцам, ні апазіцыі, ні каму б то не было яшчэ. Не то, каб я лічу, што гэта вельмі кепска, тому што чалавек, які адмаўляе элементарныя правы для іншых людзей, няма чаго тады яму разлічваць, і што ягоныя правы будзе нехта абараняць. Да? Ты хочаш усім абрэзаць свабоду, усталяваць свой нацызм, фашызм, да? І пры гэтым хочаш сам карыстацца свабодай слова. Ну, не ахрэнеў ли ты? Аднак сам факт, да, як яны карыстаюцца гэтым заканадаўствам, яны яго на пачатку абкатваюць на найбольш маргіналізаваных, на найбольш безабаронных прадстаўніках палітычнага радыкальнага спектру. І яшчэ вельмі важна вось гэтым законам аб апраўданні нацызма, што яго будзе вельмі зручна прымяняць супраць беларускіх дысідэнтаў і палітычных актывістаў. Знайсці штосьці, што яны там ляпнулі там супраць Саўка ці там у абарону там калабарантаў нейкіх, якія былі ў другую сусветную, даволі проста. На 9 мая вельмі многа хто выказваецца на гэтую тэму, і можна знайсці вельмі шмат такіх неадназначных выказванняў. І потым, закрыўшы гэтага чалавека, калі Запад пачне абурацца, можна заўсёды дастаць карту пад назвай, вы ж самі гэта робіце, карту пад назвай это нармальная сусветная практыка, бо вы ведаеце, думаю, што ў многіх краінах Захаду таксама забароненая рэабілітацыя нацызма, асабліва ў Германіі, якая ёсць лідыруючай краінай еўразвязу. Вось, там гэта таксама забаронена, і згадзіцеся, да, гэта будзе выглядаць дзіўна з боку немцаў, калі яны будуць прад'яўляць беларусам за то, што вот вы там нейкага там чувака, там гісторыка апазіцыйнага, да, пасадзілі за рэабілітацыю нацызму.
бок гэта такая вельмі зручны артыкул для атакі на іншадумцаў. Я вельмі боюся, што пачне прымяняцца. І калі казаць аб тым, што будзе далей, якія перспектывы я далей бачу, я бачу, што сфера экстрэмізму будзе ўвесь час пашырацца, таму што пачалі, як я ўжо сказал, самых безабаронных, назвалі нацыстаў экстрэмістамі, окей, ні ў каго ніякіх праблем з гэтым няма. Потым футбольных фанатаў, ну уже фіг яго ведае. Потым анархістаў, яшчэ кагосьці зараз уже дзе-нідзе пачуваць уже, што і народная грамада, это там самыя такія радыкалы з апазіцыі, да, што і народная грамада экстрэмісты. Потым я ўжо чытаў выказванне аб тым, што правакуюць экстрэмізм таксама і анімэ, а ў Расіі гэта ўжо нармальная тэма, да, што яны расказваюць, што анімэ это там прапаганда ЛГБТ, я таксама трэба забараніць, бо яна разбурае нашы духоўныя скрэпы. Таксама у Расіі прызналі экстрэмістамі сведкаў Іеговы, царкву Рона Хаббарда, саентолагаў, якія ў прынцыпе яны не займаюцца нават не то, што злачыннасцю нейкай, ніякага нават намёку на гвалт там няма, да, у іхняй дзейнасці, просто яны складаюць канкурэнцыю РПЦ у плане выкачвання грошаў з насельніцтва і ідэалагічнай апрацоўкі. І ўлічваючы тое, што нашы ўсе эксперты па экстрэмізму, яны ездзяць на практыку на стажыроўку у Расію на семінары, я думаю, што гэтыя ўсе лекалы будуць прымяняцца таксама і да нас, ужывацца ў нашым кантэксце. Я чакаю, што, магчыма, захочуць нашы парламентарыі, дакладней не парламентарыі, захочуць мусара, а парламентарыі прымуць, што ім скажуць, прыняць таксама закон, напрыклад, аб забароне апраўдання тэрарызму. Як ён прыняты і актыўна выкарыстоўваецца ў Беларусі. Не хочацца, конечно, ім падказваць такога, але мне падаецца, там Лукашэнке, крый Божа, там потрапіцца нейкае рэзкае выказванне ў Фейсбуку на вочы, да, нейкі каментар, ён яго бомбане там, да, і ён скажа, а почему у нас до сих пор можно пропагандировать терроризм, надо закон против пропаганды терроризма. Ну і як звычайна гэта все можна будзе трактаваць до такой ступені шырока, што падвесці пад гэта можна будзе любое неадназначнае спорнае радыкальнае выказванне. Вот, гэта мой такі прагнозік на будучыню. На жаль, все будзе рабіцца троху горш, але я вам абяцаў сёння матывацыйны стрым, таму я вам раскажу, як можна з гэтага горш зрабіць троху лепш. Мы уже трохі выйшлі за таймінг, я думаю, ну вот хвілін праз 10 закончу, можете пакуль што накідаваць пытанні ў чацік. Што мы можам зрабіць гэтай сітуацыі, як мы можам павярнуць яго вспять, ці прынамсі адстаяць свабоду слова для нас збольшага. Па-першае, я лічу, што адзінае у сферы інфармацыі, у сферы свабоды слова адзінае, што працуе сапраўды, гэта прамое дзеянне. Прамое дзеянне ў нашым выпадку это прамое непадпарадкаванне. Сказалі, нельга пісаць ACAB, взяў і напісаў ACAB. Максімальна, каб гэта як болей народу бачыла. Ты больш санкцыя зараз яшчэ не такая, каб за гэта, ну, рэальна гэта баяцца. Ну, не пасадзяць тебя за ACAB на год у турму. Сказалі, не рэпосціць там прамень, напрыклад, ці анархічны чорны крыж. Взяў, зрабіў рэпост. І практыка паказвае, што гэта рэальна працуе. Чаму? Таму што нават на сваім прыкладзе, на прыкладзе людзей, якіх судзілі ў Беларусі за экстрэмізм, я бачу, што участковыя, а Губазік усё скідвае на участковых, яны не вельмі хочуць гэтым займацца. Яны рэальна, ну, спусця рукава гэта робяць. І калі такіх справ будзе болей і болей, сістэма проста будзе буксаваць і не будзе іх апрацоўваць. Людзей не будуць караць за гэтае злачынства. І то бок закон можа нават фармальна заставацца, але ён не будзе прымяняцца. Это тое, што я называю адмена закону, рэпрэсіўнага закону знізу. На гэтую тэму ёсць, я якраз запусціў на пачатку гэтага года флешмоб «Я экстрэміст», у якім заклікаў людзей пад хэштэгам «Я экстрэміст». Зараз нават у чацік напішу вам гэты хэштэг, каб вы бачылі. Вось, под гэтым хэштэгам можете пагугліць. Я заклікаў людзей у соцсетках рэпосціць з рэспубліканскага спісу экстрэмісцкіх матэрыялаў, заклікаў людзей рэпосціць пасты.
прыняла ўдзел так ці інакш 33 чалавека. Дарэчы, можна было не абавязкова рэпосціць нешта экстрэмісцкае, можна было просто стаць таблічкай з хэштэгам, можна было рэпостнуць такія рэчы, за якія, ў прынцыпе, дакапацца было нерэальна. Напрыклад, ўжо згаданую брош серого цвета. То бок можна было сфоткацца з брошай серого цвета, ну, разумела было, што людзям, што мусара, калі кагосьці за гэта затрымаць, гэта будзе проста вяршыня дэбілізму, яны не могуць гэта рабіць. Многія рабілі яшчэ прикольней. Быў бізнес-цэнтр, ёсць у Мінску красавік, яны фоткаліся, рабілі селфі так, каб былі буквы АСАВ, як ACAB, да? Бачныя толькі, і рабілі таксама селфі. На аднаго чэла нават завялі адміністрацыйную справу, але потым спынілі ее, да? Посмотрели, як гэта бред. І вось тут на мяжы можна вельмі шмат троліць. І з 33 чалавек, якія прынялі удзел у флешмобе, толькі на 6 былі складзеныя протаколы. І толькі 3, калі не памыляюся, былі увогуле асуджаныя. Аднаго апраўдалі потым, у аднаго там выйшлі тэрміны, супраць аднаго потым спынілі. Карацей, як я ўжо сказал, сістэма гэтым вельмі неахвотна займаецца. А прыкіньце, калі б гэта было не 33, а 100, напрыклад, да? То бок мы мелі процент 95% ненаказуемасць экстрэмізма. То бок реально гэта прямое дзеянне, якое працуе. Таму, дарэчы, флешмоб ідзе дагэтуль. Вось не так давно, пару месяцаў таму, да яго далучылася група сябры без уладдзя, да, там сфоткалася з кучай экстрэмісцкага стафа. Таму далучайцеся таксама, можете просто з хэштэгам сфоткацца ў соцсетках, можете відос запісаць. Зараз я вам кіну, не кіну. Карацей, зайдзіце ў мой... Не зайдзіце. Ладно, я вам зараз не знайду гэта, кіну ўжо ў каментары, каго цікавіць, зараз просто не са свайго кампа сижу. Вось, просто можете гэты хэштэг загугліць, загугліць яго ў маіх соцсетках. Вот я зараз вам напишу тэкст. Вось, гэта тэкст, загаловак майго дисклеймерах этого флешмоба, яким я падрабязна распісаў, чаму нам важна прыняць у ім удзел, каб адстаяць сабе свабоду слова. Вось загугліце, вы яго адразу атрымаеце. І яшчэ адзін момант, чаму я вырашыў яго так назваць, флешмоб, да? Таму што мы зараз маем вялікую, як бы это дзіўна не гучала, перавагу перад дзяржавай у інфармацыйным плане. Упершыню за доўгі час дзяржава згубіла манаполію на інфармацыю ў Беларусі. То бок ёсць соцсеткі, ёсць СМІ недзяржаўныя, якія глядзяць сотні тысяч людзей. Увесь час скарачаецца, ну, я не рабіў даследаванняў, але, по-моему, гэта настолькі відавочна, да? Аўдыторыя дзяржаўных СМІ, асабліва в інтэрнэце яны працаваць так не навучыліся, але тэлевізор глядзяць усё меней і меней людзей, асабліва моладзі. А калі глядзяць, то дакладна нібыта не беларускія навіны. Яны згубляюць манаполію на інфармацыю, чым далей, тым болей. І гэта бачна па тым, як расце аўдыторыя блогераў беларускіх, як расце аўдыторыя того ж Нехты. 1,5 мільёна чалавек паглядзела фільм «Нехты» про Лукашенко. Скажите мне, які фільм БТ могло паглядзець 1,5 мільёна чалавек? Я вось не уяўляю, я упэўнены на 100%, што такого фільма няма. І гэта робіць, дае магчымасць кожнаму з нас, асабліва калі мы неяк арганізуем свае высілкі, напрыклад, праз хэштэг, да, дзе можна ў соцсетках клікнуць, і ты сразу побачыш кучу экстрэмісцкіх матэрыялаў, да, ось па гэтым хэштэгу. І мы такім чынам маем, мы, ну, прагрэсіўныя людзі, да, там экстрэмісты, змагары, маем прамое ўздзеянне на грамадскую думку, такое як ніколі. І мы такім чынам можам уплываць на дыскурс. Што такое дыскурс, да, вы ведаеце, гэта тая карціна света, тыя ярлыкі, развешаныя ў чалавека ў галаве на кожную са з'яваў навакольнага свету. І мы можам ужо вызначаць значэнні, што подразумеваецца, што маецца на увазе пад кожнай з'явай, пад кожным тэрмінам, да? І калі дзяржава форсіць, зараз растлумачу, навошта гэта рабіць, калі дзяржава форсіць, што экстрэмісты гэта там забойцы, людаеды, ісламісты, там нейкія ігілаўцы, то мы можам, ужо карыстаючыся нашымі сённяшнімі сіламі, наадварот зафорсіць, калі што экстрэмісты гэта людзі, якія свабодамыслящыя, так скажем, прабачце за трасянку, гэта людзі, якія не баяцца выказваць сваю думку, гэта барацьбіты за свабоду слова, гэта ідэалісты, гэта прыхільнікі перамен. Вось хто такія экстрэмісты. І праз свой флешмоб я хачу якраз таки гэта форсіць. Было б вельмі крута, калі б вы да гэтага далучыліся. І у нас есть рэальная магчымасць гэты ярлык перавесці з кепскай канатацыі, якую зараз пытаецца ўтрымаць дзяржава,
у добрую. Каб вы разумелі, вельмі шмат такіх ёсць прэцэдэнтаў у Беларусі, да, ну, увогуле ў свеце, у Беларусі ў прыватнасці. Напрыклад, слова змагар, які выкарыстоўвалася там доўгі час як абраза, да, у дачыненні да апазіцыянераў, зараз гэта стала саманазвай, і, ў прынцыпе, яно мае такое лёгкае іранічнае гучанне, але, ў прынцыпе, это ўжо легітымная саманазва. І, напрыклад, слова анархісты, калі вы ведаеце, гэта было ўвогуле ў французскую рэвалюцыю такая крыўдная назва, абраза у дачыненні да ўсіх, хто быў левейшы, больш радыкальны за якабінцаў. І потым П'ер Жозеф Прудон, анархісты типу як прыхільнікі хаоса, да, там, безуладдзя. І П'ер Жозеф Прудон, анархісцкі філосаф, падняў гэта на шчыт, сказаў: ах, вы хотите нас называць анархістамі? Окей, мы будзем анархістамі. І зафорсіў гэта, да, за 1,5 стагоддзя, што гэта стала легітымнай назвай радыкальнага сацыяльна-палітычнага руху. Іншая справа, што гэта назва ўжо атрымала сваю негатыўную канатацыю троху пазней, да, але это ўжо іншая справа. Факт в том, што атрымалася перабіць з адной назвы на іншую. І тое ж самае мы можам зрабіць зараз, калі у Прудона і у іншых анархісцкіх філосафаў там каля там 30-40 год сышло на тое, каб перабіць гэтую назву дыскурсу, у нас это можна зрабіць за пару год, да, улічваючы хуткасць абмену інфармацыі, хуткасць таго, як змяняецца ўсё. Вось. Таму ўсё не так кепска, насамрэч мы можам уздзейнічаць, у нас зараз велізарныя магчымасці. Беларусь это ўвогуле такая унікальная краіна, да, дзе аўтарытарызм, при даволі жорсткім аўтарытарызме існуюць даволі свабодныя СМІ і пакуль што яшчэ адносная свабода слова, да, у параўнанні з тым жа Казахстанам, той жа Рашкай, і мы должны зараз гэтым па максімуму карыстацца і пашыраць эту прастору свабоду слова найперш, потому што бачна ўжо, што зараз яе у нас хочуць адабраць. І чым мацнейшы будзе наш супраціў у гэтым напрамку, тым болей мы гэты прэс адціснем далей. Вось, гэта тое, я лічу, адна з найпершых мэтаў, якую зараз на сёння нам трэба рабіць, бо свабода слова – гэта такая базовая свабода, ад якой залежаць непасрэдна ўсе астатнія свабоды. Да? Калі мы не маем права свабодна выказвацца, адкуль у нас возьмецца права свабодна збірацца, абіраць там нейкую уладу, ці ўвогуле самім рабіцца уладай, адкуль у нас возьмецца права крытыкаваць начальнікаў, адкуль у нас возьмецца права на прамое дзеянне, калі мы не можам нават сказаць то, што мы думаем. Да? То бок гэта такая вельмі базовая свабода, за якую трэба змагацца найперш. І як я ўжо сказаў, у нас для гэтага зараз вельмі шмат інструментаў, ёсць акрэсленыя шляхі, як рухацца ў гэтым напрамку. І таму ўсё не так кепска. Да, і у дадатак да гэтага я хочу сказаць, што у дадатак да такіх пазітыўных момантаў яшчэ у нас вельмі вялікая даступнасць да інфармацыі, нягледзячы на блакіроўкі сайтаў, якія лёгка абходзяцца торам VPN-ам, да, ўсё роўна можна там пра тыя ж радыкальныя ідэалогіі, той жа анархізм, той жа флешмоб «Я экстрэміст». Так, там яшчэ пашлі пытанні. Пытанне было: расскажи про милитант анархизм, актуально ли это сегодня? Адразу попрошу докладніць пытанне, что ты разумеешь под милитант анархизмом, ось у твоим разумении, только без копипасты, своими словами, калі ласка. Вось. И да, доступность информации такая, як ніколі раней. Таму гэта яшчэ больш облегчае нашу працу по адстойванню свабоды слова і супрацьстаянні дзяржаве, дзяржаўнай цэнзуры. Больш таго, у нас зараз у Беларусі вельмі нізкі ўзровень даверу дзяржаве. Это таксама вялікі плюс для нас, вялікае акно магчымасцяў. Я думаю, гэта як бы ўсе бачаць, што в прынцыпе дзяржава ўспрымаецца як такая варожая, чуждая сіла, нават звычайнымі людзьмі не палітызаванымі. І ў прынцыпе настрой народу на сённяшні дзень не кепскі. Я вам у апісанні гэтага відосу закінуў такі вельмі цікавую відос, апытанку, якую я рабіў ля Камароўкі з таварышкай. Мы спрашивали людзей, хто такія экстрэмісты, ці сутыкаліся яны з экстрэмістамі і ці падтрымліваюць яны барацьбу з экстрэмізмам у той форме, якой зараз праводзіць наша дзяржава. Вельмі цікавыя адказы. І па іх бачна, што хаця у людзей, у прынцыпе, ў галаве дагэтуль вісіць такая якасць, што экстрэмізм это нешта кепскае, ну нічога дзіўнага, да? Пакуль што мы яшчэ так не разгарнулись з флешмобам «Я экстрэміст», да? Але у людзей пры гэтым няма, у пераважнай большасці з іх няма ўражання і
упэўненасці, што за словы, за допісы в інтэрнэце можна караць. Людзі рэальна гэта не падтрымліваюць. Гэта вельмі добра для нас. Гэта значыць аб тым, што наш народ як бы у добрым сэнсе гэтага слова талерантны, адкрыты да іншых меркаванняў. То бок яны думаюць, ну няхай бы будзе і такое, і такое, і такое, абы і не забівалі нікого, абы там гвалту не чынілі. Это вельмі добра, это далёка не самы кепскі настрой, які ёсць, бо ў Расіі, па маіх прынамсі назіраннях, людзі гораздо больш агрэсіўна настроены. Таму, падсумоўваючы ўсё, што я перад гэтым казаў, пройду караценька па пунктах. Дзяржава пачала імкліва змагацца з экстрэмізмам у 2014 годзе, і ў 2017 годзе яна зрабіла яшчэ адзін рэзкі штуршок, рывок у гэты бок. Прычынай гэтаму стала, па-першае, Майдан, па-другое, актыўнасць першую чаргу беларускіх анархістаў, якія старанна радыкалізавалі пратэст у 2017 годзе. Вось. Гэта пацвярджаецца справаздачай весны, якая кажа, што з 2014 года пайшоў імклівы рост спіса экстрэмісцкіх матэрыялаў, і ў 2017 ён дасягнуў максімума. Далей я бачу перспектывы, калі мы не будзем супраціўляцца, толькі будзе ўзмацняцца адказнасць як адміністрацыйная, так і крымінальная за выказванні, за словы, то бок за такія злачынствы без ахвяры. Думаю, што можа актыўна прымяняцца закон супраць рэабілітацыі нацызма, крымінальны артыкул, супраць дысідэнтаў, гісторыкаў, альтэрнатыўных палітычных актывістаў. Гэта такі брудны артыкул, на якім лёгка запятнаць чалавека, сапсаваць яго рэпутацыю, і такі артыкул, прымяненне якога лёгка прадаецца на захад. І таксама лічу верагодным увядзення адміністрацыйнай адказнасці за тую ж абразу ўлады, прыцягненне да экстрэмізма сведкаў Іеговы, іншыя рэлігійныя фарміраванні, маладзёжныя рухі. Я думаю, што будзе гэты спіс усё пашырацца і пашырацца. І таксама бачу верагодным увядзенне крымінальнага артыкулу за прапаганду тэрарызму ці апраўдання актаў тэрарызму. І метадам барацьбы з гэтым, з метадам адстойвання свабоды слова, я бачу у першую чаргу прамое непадпарадкаванне, бо гэта вельмі даступны спосаб, ён вельмі прама ўздзейнічае, і самае главнае, ён вельмі эфектыўны. І флешмоб «Я экстрэміст», дзе з 33 чалавек толькі 6 паспрабавалі толькі 6 пакараць, ён пацвярджае яшчэ раз, што прамое непадпарадкаванне ў сферы абароны свабоды слова, яно працуе якраз найлепш. І таксама весці дыскурсійную інфармацыйную вайну з уладай, забіраць у іх тэрміны, забіраць у іх значэнні і надаваць тэрмінам новыя значэнні, нашыя, тыя, якія карысныя нам. То бок я форсю сам зараз і іншых заклікаю, што экстрэміст ужываць не як злачынца, маньяк, ідзілавец, а як свабодамыслящы чалавек, смелы, адважны змагар за свабоду, вольнадумец і прыхільнік перамен. І не ўсе, но вельмі многія умовы у нас на сёння існуюць для гэтага. Гэта і лаяльнае стаўленне да іншадумцаў ад насельніцтва, гэта і тое, што дзяржава часам, асабліва нізавыя супрацоўнікі міліцыі, не вельмі хочуць гэтым займацца, гэта і вялікая даступнасць інфармацыі інтэрнэта, нягледзячы на ўсе гэтыя цэнзурныя меры. Дагэтуль моладзь і любы, хто цікавіцца, можа вельмі лёгка знайсці экстрэмісцкія матэрыялы і пра анархізм нешта пачытаць, і даведацца, як супраціўляцца рэжыму. Усё гэта ў прамой даступнасці. Вось гэта, у прынцыпе, ўсё на сёння. Не адключайцесь, зараз буду яшчэ адказваць на пытанні, яшчэ 12 хвілін у нас. Буду адказваць на тое, што мяне запыталіся, і невялічкая аб'ява будзе. Так, пачну з аб'яваў, пакуль вы не разбегліся. Сябры, сёння пятніца, паслязаўтра ўжо, пачакайце, сёння чацвер, чацвер сёння, а ў нядзелю у 11:00 у прасторы «Хто такой Джон Голд» для Немігі будзе моя лекцыя «Як захаваць здароўе ў турме», двухгадзінная. Калі ласка, падыходзьце,
завіце сяброў, уваход 20 рублёў, калі ў кагосьці праблемы з грашыма, маякуйце, я магу зрабіць зніжку. Вось, вельмі вас чакаю, там будзе мой акумуляваны досвед, не толькі мой, по гэтаму сабжу. У максімальна даступнай форме, слайды, відосы, чек-лісты, бясплатная кава і гарбата. Вось, подписывайтеся абавязкова на канал, каб бачыць стрымы, каб не пропускаць, скидайце сябрам, райце сябрам. Ну і, канешне, донатьте. Чым болей вы донатите, тым болей эфектыўная будзе моя праца, тым больш я смогу якасныя рабіць відосы, тым больш я змагу рабіць відосы ў прынцыпу. Вось, ваши донаты, акрамя таго, што яны дапамагаюць мне як бы фізічна паляпшаць там свае фізічна паляпшаць неяк якасць сваіх стрымаў і рабіць іх часцейшымі, да. Акрамя таго, для блогера і для палітычнага актывіста, я вам скажу, сябры, вельмі важная маральная матывацыя. І калі ты нават бачыш, што нейкі чалавек тебе, ну няхай там нават 5 евро скінуў, да, ты за эти 5 евро там пару разоў каву себе поп'еш, да, там максимум, ты там не купіш за іх нічога. Але вось тебе до такой ступені гэта прыемна ад того, што чалавек знайшоў там час і табе трошку ахвяраваў, што ён, значыцца, цэніць тое, што ты гаворыш, і тое, чым ты займаешься. І гэта вельмі матывуе. Гэта дапамагае не перагараць, бо насамрэч праца блогера і палітычнага актывіста, яна вельмі цяжкая. Як бы каму не казалася, можа у кагосьці эту смешку выкліча, да, але насамрэч гэта вельмі стамляе і вельмі спрыяе псіхалагічнаму выгаранню. Таму дапамагайце, падтрымлівайце блогераў, данатце, і зараз я кажу не толькі за сябе, калі вы глядзіце нейкіх палітычных блогераў, змагароў, стрымераў, хаця іх Беларусі амаль што няма, данатце ім абавязкова, мы мусім падтрымліваць адзін аднаго. Хтосьці, кожны дае ў гэтай нашай грамадзянскай супольнасці, што можа. Я магу даць інфармацыю, я не могу даць грошы, я вельмі мала зарабляю, але я могу даць інфармацыю, падзяліцца сваім досведам, падзяліцца сваімі аналітычнымі здольнасцямі. Я здаю свой інтэлект у аренду грамадзянскай супольнасці. Разумееце, хтосьці не мае столькі часу, ці не мае столькі досведу, і ён можа дапамагчы капейчыны. Хтосьці прыходзіць фізічна на чыесьці мерапрыемствы. Але дапамагчы капейчыны гэта самае простае. Таму, калі ласка, данатце, у апісанні да гэтага відоса вы пабачыце усе рэквізіты, самыя лёгкія пуці не дапамагчы. Все, у нас засталося 9 хвілін, ну, калі не паспеем, трошки працягнем, нічого страшного. Зараз я адказваю на ваши пытанні. Можете накидывать, працягваць. Маратио, ты здесь? Вопрос от Антонио Бандераса. Я не ведаю, хто такі Маратио, і хай ён назавецца, ці ён тут, ці не. Ці выкладзеш у агульны доступ лекцыю пра захоўванне здароўя ў турме? Сябры, сітуацыя такая. Зараз у мяне няма з сабой камеры. Я не магу нічога сам адзняць. Калі нехта мне прыйдзе на гэтую лекцыю, паставіць штатыў, мяне адздыме, даст мне гэты файл, я з радасцю яго выкладу ў адкрыты доступ. Зараз у мяне есть запіс аднаго з семінараў, з 2,5 гадзін, там штосьці каля 30-40 хвілін, бо у меня не хапіла на больше карты памяці. У меня вельмі маленькая картка памяці на 16 гігов. Вось это, дарэчы, яшчэ к слову аб донатах. Да? Там усяго 40 хвілін. У мяне тупо не даходзяць рукі яе абрэзаць, выразаць належным чынам, склепаць з гукам і заліць гэта ў сеть. Няма часу на гэта. Таму, жадаючы, прыходзьце, здымайце, і все будзе выкладзена. Астатняе все по магчымасці. Вось. Про мілітант анархізм. Цікавае такое пытанне. Я думаю, што мне цяжкавата на яго адказваць зараз, таму што я не ўпэўнены, ці з 18 гледачоў гэтага стрыму, якія зараз у мяне онлайн, ці хаця б палова разумее, аб чым ідзе гаворка. Я скажу так, на сённяшні момент мне кажется, что милитант анархизм, я не буду зараз удаваться в экскурс глубокий, кто не ведае, пробачьте, да, бо распавядаць про милитант анархизм, это такая асобная, цікавая была унікальная сторонка у жыцці беларускага анарха-руху, гэта будзе вельмі доўга, таму коротко скажу. Я лічу, што хутчэй на той момент гэта было якраз таки, як ты написал правильно, веяние часу, і гэта была неабходная плыня, неабходная з'ява.
якая мэтай мела галоўнае супрацьпаставіць себе субкультурнаму анархізму і лайфстайл анархізму. І яна у свой час вельмі добра выканала гэтую функцію, дала даволі шмат анархісцкаму руху, прымусіла паглядзець пад новым вуглом на знаёмыя практыкі, знаёмыя анархісцкія, скажем так, пастулаты, прынятыя ў анархаруху. І ў свой час яна была дарэчы. На той момант, на той час, гэта была з'ява, якая адпавядала тагачаснаму стану анархісцкага руху. То бок гэта было аспрэчванне субкультуршчыны гэтай бясконцай, аспрэчванне там ужывання нейкіх рэчаў, алкаголя, табака, астатняга. Гэта быў акцэнт на класавай барацьбе супраць бездумнага капіравання заходніх веяний, таких як там ЛГБТ, абарона жывёлаў, бо вось мяне і іншых таварышаў вельмі бомбіла, да, што калі там антимех было на Камароўцы, там штогадовае дзеянне, прыходзіла 30 чалавек субкультуршчыкаў, а як падтрымаць працоўных нейкіх на забастокі прыходзіў 1 чалавек, ці ніхто не прыходзіў, да? Вось з гэтага ўсяго нарадзіўся мілітант анархізм, з таго, што людзі там не лічылі неабходным трэніравацца, не лічылі неабходным рыхтаваць себе неяк да сілавога супрацьстаяння міліцыі ці тым жа банам, да? І мы з шэрагам яшчэ нейкіх таварышаў пачалі гэта форсіць, што давайте зробім make anarchism great again, да? То есть зробім яго зноў небяспечным, зноў класавым, зноў радыкальным. Але гэта было, сябры, 2008-2010 год. Зараз прайшло больш за 10 год з таго моменту, як мы паднялі гэтую тэму. Сказаць, што анархарух змяніўся, гэта нічога не сказаць. Ён змяніўся ў прынцыпе, у карані. Сталі іншыя умовы, сталі іншыя анархісты. І зараз гэта ўжо не актуальна, але актуальна ўжо іншая праблема ёсць анархісцкага руху, якія патрабуюць зусім іншых адказаў, зусім іншай крытыкі і рэфлексіі. Таму я бы сказаў, што мілітант анархізм у тым выглядзе, якім я і яшчэ некалькі соратнікаў прыдумалі яго ў 2008 годзе, зараз не актуальны. Я так лічу. Таму што, як я ўжо сказаў, анархісты сталі іншымі. А мілітант анархізм выдумаўся пад тагачасных анархістаў. А зараз анархісты іншыя, і нават крыніцы прыходу анархарух іншыя, і кантэкст яго дзеяння іншая, і Беларусь іншая, і пытацца нешта слепа капіраваць зараз, ну, гэта глупства. А яшчэ праз 10 год будзе ўжо ізноў все по-іншаму. Вось. Спадзяюся, ты задоволены таким отказом. Идем далее. У тебя идея определения понятия экстремист. Есть ли какая-то разница в возможностях реализации такой идеи в условиях либеральной демократии и в наших условиях? Ой, як складана заверну. Я думаю, про як реалізоўваць гэта ва ўмовах ліберальнай дэмакратыі зараз увогуле не актуальна казаць. В Беларусі не было паўнавартаснай ліберальнай дэмакратыі. Ну, калі там не браць перыяд 2 гады, не ведаю, можна так вызначыць. Таму фантазіраваць, як бы мы гэта ўжылі ў умовах ліберальнай дэмакратыі, іншае вызначэнне было б слова экстрэмізм. Бо ва ліберальных дэмакратыях Захада экстрэмізм гэта практычна заўсёды той, хто прымяняе гвалт. Ты кагосьці б'еш, ты экстрэміст. Ты кагосьці рэжаш за палітычныя погляды, ты экстрэміст. Взрываеш, ты экстрэміст. У Беларусі ты напісаў улётку, дзе напісаў анархія это круто, ты экстрэміст. Бачыце розніцу? Таму не разумею троху, да чаго тут ліберальная дэмакратыя, бо мы зараз у тых умовах, у якіх мы ёсць. Сделаешь видео-подкаст про свободу слова. Интересно, на каком этапе она стала использоваться государством непосредственно против свободы слова. Непосредственно подкаста про поняток свободы слова у меня не будзе. Але у меня будзе відэо бліжэйшым часам про тое, што я вам зараз пераказаў. Я гэта сцісла яшчэ раз скажу. И расскажу, почему я выбираю для себя на сегодня напрамок борьбы за свободу слова в Беларуси как основной напрамок деятельности. Об этом будет особный видос невеличкий. Подумай, как завести DonatPay. Есть Donation Alerts, которые юзают все блогеры. Что такое DonatPay, я не ведаю, растлумачьте мне, может, чым ён лепшы.
што ён можа такога, чаго не могуць Яндекс, PayPal, моя банковская карта, биткоин и Donation Alerts. Собственно, все то, что было написано, так это уже было. Что думаешь о профсоюзах и работе в этом направлении, в том числе с другими политическими силами? Да, дарэчы, пытанне ад юзера Кислый Лимон. І зноў трэці раз, прабачце, скажу про донаты. Юзеру Кислый Лимон вялікі рэспект за то, што ён мне заданаціў на мінулым яшчэ стрыме. Лайк ему, и это самое, после революции отдам у патроенным померы. Ось. Что я думаю о працы профсоюза и работе у белорусских реалиях? Я лишу так, з усімі антыўрадавымі силами можно супрацоўнічаць. У нас такі вадараздзел, альбо ты з уладай, альбо не. Ёсць яшчэ тыя, хто спрабуе сядзець на двух стульях, але гэта літаральна тыя ж самыя, хто з уладай. Таму я лічу, у Беларусі фішка такая, што незалежныя прафсаюзы ёсць, але яны вельмі маленькія і пад пастаянным прэсінгам. Незалежны прафсаюз дзесьці напрыканцы 90-х былі Лукашенко разбураны. У нас ёсць гэтыя жоўтыя прафсаюзы дзяржаўныя, якія просто філіял дзяржавы на прадпрыемствах, да, то бок нельга казаць увогуле нельга казаць увогуле аб тым, што яны ўяўляюць сабой нейкую асобную сілу. Але вось незалежныя прафсаюзы, нягледзячы на іх легалізм, што яны там ходзяць па судах. Я вам скажу, в Беларусі звярнуцца ў суд гэта часам рэальна радыкальнае дзеянне. У правінцыі, дзе ты працоўны сам сабе, ты не ведаеш, ты не нейкая там апазіцыйная зорка. Ты ідзеш у суд, і тебя пачынаюць далбіць, разумееце? Тебе могуць звольніць з працы. У правінцыі, калі ты нейкім жлобіне ці рагачове, пазбавіцца працы, гэта равнозначна краху жыцця. Ну, разумееце, я не перебольшую зараз. І таму для многіх людзей звярнуцца ў СМИ, стаць перад камерай Белсата і расказаць бу-бу-бу, нам начальство тут прессует в нашем там жабінке нашай, да? Альбо пайсці звярнуцца ў суд на свайго начальніка, гэта рэальна ўчынак, гэта ўчынак, які патрабуе смеласці. І нягледзячы на тое, што гэтыя прафсаюзы па анархісцкіх мерках вельмі легалісцкія, нягледзячы на тое, што яны да, там ходзяць па судах, складаюць скаргі і вельмі рэдка выходзяць там на нейкія пікеты, толькі захоўваюць такой, ну, я зараз пра прафсаюз рэп расказваю, прафсаюз радыёэлектроннай прамышленасці, рэп. Вось. Нягледзячы на гэта, я выступаю за супрацу з імі. Вось. Яны мяне не запрашаюць, правда, да супрацы, да, ніколі, але калі яны мяне запросяць, ну, як я супрацоўнічаў, я рэкламіў у іх тэлеграм-канал у себе на канале. Мы з імі махаліся з пасылкамі. Вось такое. Я не лічу это зашкварам. Я лічу, што яны на сваім месцы, яны робяць тое, што могуць. Прабачце, яны там не робяць саботаж, не кідаюць коктейлі Молотова в кабінеты там начальнікаў завода. Да, таму што это нереально, але в беларускіх умовах. Але што могуць яны робяць? Іх за это прэсуюць. Федынічы Комлік, нагадаю, это лідары гэтага прафсаюза рэп. Яны, нагадаю, зараз на домашняй хіміі, не за проста так. Да, яны просядзелі некалькі месяцаў у СІЗА, і гэта, прыкіньце, даволі такі легалісцкі прафсаюз. Яны просядзелі некалькі месяцаў у СІЗА і зараз адбываюць сваю домашнюю хімію, іх там яшчэ і падпрасоўваюць. Таму я за то, што ўсе антыўрадавыя сілы мусяць супрацоўнічаць. Іншае пытанне, у якой ступені і наколькі мы уцягваемся ў павестку тых, каго мы супрацоўнічаем, з кім мы супрацоўнічаем. То бок я за тое, што анархісты, нават супрацуючы з некім, тым больш з прафсаюзамі, яны не гублялі сваю сутнасць і, наоборот, не самі легалізаваліся, а імкнуліся радыкалізаваць тую структуру, з якой яны супрацоўнічаюць, наколькі гэта магчыма. Карацей, ва ўсім мусіць быць прынцып разумнасці і прынцып палітычнай эфектыўнасці. Карысна нам гэта зараз? Спрыяе гэта дасягненню нашых мэтаў? Супрацоўнічае. Не спрыяе? Не супрацоўнічае. Вось такі аналіз праводзіць кожны раз перад кожным дзеяннем. Смотришь каких-нибудь западных анархистских политических блогеров. Прикол у тым, што я спрабаваў знайсці, пэўны час, доўгі час я глядзеў толькі кансерватараў. Я гляджу двух палітычных блогераў, палітычныя каналы регулярна. Гэта Пол Жозеф Уотсон і Prager University. Да? Это абодва кансерватары, один британскі, один американскі. Потым я подумаў, нешта зафіга кансерватызма, да, у меня на ютубе, трэба разбавіцца анархістамі нейкімі. І пачаў шукаць анархісцкія каналы. І пабачыў, што такіх, які пілілі рэгулярны, якасны контент, іх фактычна што і няма. Прынамсі, я іх
мне вельмі цяжка было іх знайсці. Я там подпісаўся на анархахрысціяне. Еще гляжу Political Juice. Так і запишите Political Juice. Ён чел робіць 2-3 гадзінныя падкасты, таксама таго кансерватыўнага накірунку, але не такого кансерватыўна. Ён сам, дарэчы, азіят, японец, і ў яго вельмі своеасаблівы стыль. У выказваннях, у падкастах, у відосах, якія яны робяць, яны все маляваныя. Мне вельмі падабаецца. Вось, і вяртаючыся да анархістаў, я знайшоў там нейкіх анархахрысціян, але ў них такія нейкія сумныя, нецікавыя відосы аказались. І я знайшоў канал «Стимулятор». Гэта канал амерыканскі такой анархасуполкі Саб-медіа. Это даволі якасная анархістская медыа, і вось яны робяць класныя відосы. І вось з анархістам я гляжу толькі іх, а астатніх я гляжу вось 3 кансерватараў. Гэта Пол Джозеф Уотсон, PragerU і Political Juice. Ось. Я не лічу зноў жа зашкварам глядзець кансерватараў, у чымсьці я з імі згодзін, у чымсьці, што яны кажуць, у чымсьці не згодзін, да, калі яны там мігрантаў пачынаюць чмырыць, напрыклад, да. Але ёсць рэчы, якія я падзяляю тое, што яны кажуць. А у анархістаў наадварот, ось тот ж «Стимулятор», вось недавно паглядзеў адзін відос, там відос быў датычны каланіялізма і нацыяналізма, і вось яны у пытанне нацыяналізма так красиво подвели, что есть добрые нацыяналізмы и есть кепские. И у кепские яны запихали так, ну не прямо так, а так спадспудно запихали украинский национализм. Вот палестинский это нормально, а вот украинский это уже нацисты, это уже держава, не, это кепска. Ну так разумеется, там Запад яны увогуле не разумеют наш контекст, як мы живем, что для нас актуально, да, и тому такое пишут. И напрыканцы відоса увогуле укатились в свое там самобичевание. Калі ты белый, ты там мусишь заткнуться, калі ты там белый цисгендерный мужчина, докладно слово в слово яны казали, там было сказано someone will always be triggered by your whiteness. Хтосьці заўсёды будзе триггерыцца ад твоей белости. Ну, не ведаю, что намажься гуталином, там, пофарбуйся в чорный колер, каб ніхто не триггерыўся. Ну, то бок я слухаю такой трэшак і разумею, что я вельмі шмат з чым не згодзін. Ось. Але гэтаксама я і з кансерватарамі, конечно, шмат якіх пунктах не згодзін. Гэта яшчэ раз пацвярджае мой асабісты тэзіс, што анархісты не левыя і не правыя. Яны ёсць рэчы, якія яны бяруць ад правых, ёсць рэчы, якія яны бяруць ад левых, але ў цэлым гэта самастойны рух. А анархісты заходнія яны адназначна асацыююць себе з левымі. Ось. Далей. Как тебе интервью с гендерлосом? Проговорился, не спецом, шчыра. А я не глядзеў, ведаеце, я паглядзеў першых хвілін 10, калі там пачаў ён заганяць гэтую шаблонные там анархістскія апавяданні аб тым, што патрыархат звязаны з нацыяналізмам, патрыархат апора дзяржавы, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну я не стаў далей гэта глядзець, ну мне это не вельмі цікава. Кніга Гелдерлоса, буду называть его Питером, каб не блытацца. Кніга Пітера цікавая, анархія работа, яна якасная, я яе ўсім раю. Але гэта інтэрв'ю нешта яно мне не зашло насамрэч. Я там паржал з аднаго моманту, дзе там паказваюць нейкі мем з трусамі, і яны так панимающе адзін аднаго ківаюць, такія, да, патрыархат это плохо, сексізм это плохо, я такой таксама паківаў і выключу. Чаму гляжу кансерватараў? Ну, я уже, в принципе, адказаў на гэтае пытанне. Па-першае, я хочу сачыць за амерыканскай палітыкай. Мне цікава, што там адбываецца. І вельмі шмат тое, што яны кажуць, яны са мной рэзаніруе з маімі думкамі. Яны выказваюцца за свабоду слова, яны крытыкуюць фанатычную паліткарэктнасць і цэнзуру, і яшчэ шмат там некаторых цікавых рэчаў. Да? Яны кажуць, конечно, я не думайте, что я там некие питаю иллюзии наконт их. Конечно же, консерваторы, правые, особливо ультраправые, яны критикуют свободу слова не потому, что яны хочуць усім добра и каб усе выказываліся, да, там, каб усіх были равныя магчымасці. Нет, яны пераважна гэта робяць, каб у іх было права беспакарана чмырыць меншынства, чмырыць людзей з іншым колерам скуры, і яны зараз ось робяць себе такі імідж абаронцаў свабоды слова. Ну, можа, не ўсе такія лицемеры, але большасць дык дакладна. І варта памятаць, што амерыканскія кансерватары, якія зараз кажуць, там, просто рвуць на сябе там кашулю, мы за свабоду слова,
мы там за толерантнасць, ну яны так і кажуць, а ось пра ігер'ю паглядзіце, мы там за толерантнасць, мы там все, яны насамрэч забываюцца, што яшчэ 30-40 гадоў таму, ну можа трохі больш, 40-50 гадоў таму быў макарцізм, калі тыя ж кансерватары, будучы ва ўладзе, просто такую моральную информационную вырубку усім левым устроили, что сённяшние вот это леваки историчные, да, там придурочные, которые кричат там про 500 гендеров и про то, что все, кто с ними не сгоден, это фашисты. Яны яшчэ адпачываюць. Консерваторы, ось погуглите про маккартызм, да, это от імя палітычнага дзеяча Маккарці, про то, як яны прасавалі правыя кансерватары ў свой час у 50-х годы камуністаў і ўсіх, хто аспрэчвае вось гэтыя амерыканскія ідэалы. А яшчэ раней у 1900, калі не памятаюсь, 13 годзе, могу памыляцца, да, быў такі Anarchist Exclusion Act. Это афіцыйная закон, папера, якая предписывала усім прыхільнікам анархічных і камуністычных поглядаў пакінуць ЗША. Уявляеце себе? Ось, і зараз людзі, якія з'яўляюцца палітычным працягам палітычнай традыцыі тагачасных тых, хто прымаў гэтыя законы, зараз яны кажуць, што яны за свабоду слова, і зараз яны кажуць, што яны за толерантнасць, за то, каб усе указвалася. Таму, ну, конечно, кансерватары, як і лібералы, як і іншыя ўсе палітыканы, яны ў вялікай ступені як бы крывадушнікі, лицемеры. Аднак я іх гляжу ўсё роўна, тому што вось мне цікава тое, што яны кажуць, і многае з таго, што кажуцца, супадае з маімі поглядамі. В последнее время активно критикуется SGV, в том числе левыми, за отвлечение от классовой борьбы. Ну, гэта добра, калі гэта так. Я згоден з тобой, што зараз на Захадзе барацьба за ідэнтычнасці ўжо даўно замяніла класавую барацьбу. Яны забыліся ўжо на класавую барацьбу. Гэта ўжо не цікава. Зараз вось барацьба за ЛГБТ, за фемінізм, і, в прынцыпе, все. За меншасць. Ну, там, яшчэ там за нейкія прыгнечаныя рэальна ці уяўна прыгнечаныя меншасці, за чорнаскурых, за людзей з інваліднасцю. У прынцыпе, самі па сабе гэтыя тэмы не кепскія. І я як анархіст, вядома, я нават гэта не падкрэслю, бо это, по-моему, само собой разумеецца. Я за тое, каб усім людзі былі нададзены раўныя правы, раўныя магчымасці. Калі недзе гэтага не хапае на сёння, там, дзесьці прыцісняюць жанчын, дзесьці там чмыряць там людзей з іншай сексуальнай арыентацыі. Гэта все мусіць быць ліквідавана, з гэтым мусіць весціся барацьба. Анархісцкае грамадства — гэта грамадства раўнай павагі да ўсіх, да, гэта як бы апрыёры. Але, канешне, тое, што робяць левакі, вось гэта SGV так званыя, не мае нічога агульнага з роўнасцю. Нічога агульнага. Тое, што кажуць зараз большасць феміністак так трэцяй хвалі, не мае нічога агульнага з роўнасцю. Я так лічу. Гэта проста нейкае... Я не хочу паглубляцца ў гэта, далей мне есть што сказаць, але у нас тэма стрыма іншая. Если за основной критерий левизны брать свободу, равенство, братство, то анархисты самые последовательные левые. Так, ты гэта разумееш, я гэта разумею. Але на сёння 99% людей у свеце, якія называюць сабе левымі, не маюць з маёй і з тваёй палітычнай практыкай і з нашымі ідэямі нічога агульнага. Левыя — гэта Зюганов, гэта Мадура, гэта Кім Чен Ын, гэта да Лукашенко лічаць левым, аб чым далей можна казаць. Гэта вось гэтыя SGV так званыя, для якіх там туалеты для трансгендераў ужо даўно сталі на першае месца ў параўнанні з класавай барацьбой. І таму я задаю себе пытанне, а калі 99% левых не маюць нічога агульнага са мной, што мне лепей зрабіць? Крычаць: я сапраўдны левы, а гэтыя 99% не сапраўдныя. Давайте зараз пераканаем увесь свет, што 99% не сапраўдныя, а я сапраўдны. Ці прасцей мне перастаць левым называцца? Ну, видовочно, что другое. Спасибо за развернутый ответ. Тоже считаю, что архиважно смотреть, читать консерваторов. Всем советую анархистский канал Non-Compete, как минимум за качество видосов. Дякую. Погляжу, магчыма, подпишуся. Как можно совместить политику идентичности и классовую борьбу, не отодвигая вторую на второй план? Да ніяк. А навошта нам палітыка ідэнтычнасці? Я вас лічу, што палітыка ідэнтычнасці — гэта тое, што раздзяляе прыгнечаных, прымушае пачынаць так званы Oppression Olympics. Да? Прабачце за англамоўную тэрміналогію, да? Но просто вы самі разумееце, што ўсё гэта да нас прыйшло з захаду. Я зараз не выпендрываю сваім веданнем ангельскай мовы, да?
Просто прыйшло з захаду і лагічна ўжываць заходні тэрміны. Я думаю, многія з моих чытачоў зараз таксама глядзяць англамоўныя всякія штукі. І ў асяроддзі прыгнечаных пачынаецца высвятленне. А хто з нас болей прыгнечаны? Чорнаскуры інвалід, гей, ці азіятка, жанчына трансгендерная. І вось яны становяцца адзін насупроць аднаго, кажаць: я болей прыгнечаная, ты галімы мужик, ты там, а ты able-bodied, типу з паўнавартасным целам, і гэтак далей. Што тут агульнага з анархізмом? Пытанне рытарычнае. Ну што, калі сканчаюцца пытанні, то, напэўна, буду зварочвацца. Пакуль я буду даваць вам яшчэ одну аб'яўку. Напішыце, на якія яшчэ тэмы вы хацелі б паглядзець стрымы. Вось. Што вам цікава? Пра што вы хацеце, каб я вам расказаў? Нейкую тэму разжываў, ці нейкія свае ўражанні з жыцця, ці яшчэ нешта. Бачыце, я зараз трошкі сышоў гэтыя стрымы, таму што яны куды больш зручныя у параўнанні з відосамі. Вось першыя на відосы, калі вы паглядзіце, я вельмі запарваўся, там і карцінкі, і відео, і вы просто не уявляеце, колькі часу гэта займае іменно вёрстка, снятая хутка. Але вось вёрстка, выразка там нейкіх момантаў, чытанне сцэнара, напісанне сцэнара, гэта столькі займае сілу. І я гляджу, што это відосы насамрэч глядзяць не так-то шмат чалавек. Тут я запіліў стрым, где просто з калёс бла-бла-бла-бла-бла, балбачу, што ў галаву прыйдзе, там з нейкімі перабіўкамі, не ідэальна і гэтак далей. І я гляджу, што яны збіраюць столькі ж сама праглядаў, а то і болей, чым маі там выкшталцоўныя відосы, над якімі я працаваў гадзінамі. Я гляджу, што людзі гэта глядзяць. Ну і дзякуй Богу, я буду на гэта пераходзіць, гэта мне прасцей і меней затратна па часе. І да таго ж тут вось вельмі прикольна зваротная сувязь ідзе, да, я адразу адказваю на пытанні вашы. Таму буду пераходзіць у фармат стрымаў. Это не значит, что буду рабіць толькі стрымы. Я зараз думаю просто зрабіць іх больш рэгулярнымі, магчыма, нават арганізую як нейкую цыкл перадач палітычных. Напрыклад, будзем кожны тыдзень абмяркоўваць мінулыя падзеі тыдня. Што адбылося на тыдні ў Беларусі, у свеце. Будем глядзець праз анархісцкую прызму, дыскутаваць, магчыма, кагосьці буду зваць у студыю для прагляду людзей іншых поглядаў, там, тых жа лібералаў, нацыяналістаў, мы будзем спрачацца, шукаць агульныя кропкі, шукаць, дзе мы разыходзімся, дыскутаваць. По-моему, вось такое, гэта не зараз, гэта будзе троху пазней, так зараз вучоба троху развіцца. Як вам такая думка? Напішыце ў чаціку. Про другие течения. Критика идей свободного рынка. Я бачу, что ты написал либертарианца, потом выдалю. И одно слово для тебя. 10 числа вечером, коли все будет добро, магчыма, там на день затрымаюсь, выходзіць мой подкаст про либертарианство. Вось, здаравенны, ён будзе прыкладна 45 хвілін. Гэта з цикла Радио Радикс подкасты. Все будзе на ютубе, у телеграме. Вось, здоровская ідея. Окей, сябры, дзякую вам вялікі за... Так. Где? Так, прапанавалі тэму про другие течения социализма. А можно конкретизовать? Про большевізм расказаць, гэта, здаецца, не вельмі актуальна. Не ведаю, як у Расіі, Беларусі, як бы чырвоныя, в прынцыпе, амаль што адсутнічаюць як клас. А чыста тэорыю раскладаць, ну, я магу, в прынцыпу, гэта зрабіць, але я адразу кажу, такі тэарэтычны відос вельмі мала народу паглядзіць. Сесть расказаць, што такое марксізм, чаму ён кепскі, а чаму ён добры, як ён эвалюцыянаваў. Гэта, ну, калі будзе запыт, я зраблю, але гэта просто я сяду, я уже зараз прыкіду ў галаве, колькі гэта часу зойме, забіць гэта все как прыгожа, з пруфамі, з датамі, са статыстыкай. Відос гэта будзе мега доўгі, а ў фармаце стрыма, ну, карацей, такое, вельмі працазатратна. Ну, конкретизуй, калі ласка, што вось ты хочаш, каб я разжываў. Тема для будущих стримов. Экономика, свободная плановая экономика, рыночный социализм. Трэба больш аглядаў на аніме. Будем працаваць над гэтым. Сейчас пользуется спросом критика других блогеров, левых и не только. Выдатно.
кидайте мне блогеров, яких вы хотите, чтобы я покритиковал. Я могу, конечно, покритиковать Пола Джозефа Уотсона, да, но у него 1,5 миллиона там цикольки подписантов, а у меня 825. Есть невеличкая вероятность, что он не побачит мою критику. Вось. А у Беларусі, на жаль, Беларусі такая унікальная сітуацыя, што у нас усе блогеры яны такія больш-менш незалежніцкія, да? То бок яны незалежныя, лібералы, прадэмакратычныя. І таму у нас такая, ведаеце, супольнасць такая даволі сяброўская, і пачаць кагосьці з іх не шмырыць там за лібералізм ці за нацыяналізм, гэта вельмі глупа будзе з майго пункта гледжання. Да таго ж такіх менавіта палітычна ангажаваных, каб яны прям былі вось нацыяналісты, альбо там супраць левакоў, супраць там анархістаў, няма такіх. Да, то бок, ну, хіба што Пальшыцкі, як нацыяналіст, час ад часам гоніць там на левакоў, на чырвоных, але з ім у мяне будзе, я думаю, яшчэ заруба. Вось, а астатнія ўсе яны топяць за сацыялку, яны ўсе, ну, нашы беларускія каляпалітычныя блогеры, у них сацыялка, і не магу знайсці, за што іх крытыкаваць. Ёсць таксама некалькі ватных блогераў, якія атрымоўваюць бабло з Масквы і раскачваюць тут абстаноўку, вось топяць за далучэнне Беларусі да Расіі, але у іх вельмі мала подписчикаў, яны вельмі малавядомыя, і я не хочу іх раскручваць сваёй крытыкай, не хочу дадаваць ім нават аднаго прагляда, нават аднаго подписчика. Таму тут такая патавая сітуацыя. Але калі прапануеце мне таго ж расійскага нейкага блогера цікавага, прыкладна адной вагавай катэгорыі са мной, зраблю на яго агляд, зраблю на яго крытыку. Лепей, мне кажется, нават не на самого блогера, як на асобу, а на нейкі ягоны відос. Ось. На якое анімэ зрабіць агляд, скажыце? Адразу кажу, што я не вельмі шмат глядзеў анімэ, хоць я яго і вялікі аматар, але у адрозненне ад школьнікаў, якія маюць вельмі шмат вольнага часу, яго глядзець увесь час. У мяне можа 20 тайтлаў адгледжаных. Я такі, карацей, атаку на мінімалках. Філіповіча. Вось, пра крахмал я якраз такі казаў. Я гэтага непарадачнага чалавека не хочу нават прыгадваць. У меня нават з'явілася ідэя выдаліць тое паведамленне, прабач, да? Я не хочу нават прыгадвання гэтага гаўнаеда, прабачце, не стрымаўся, на сваім канале. Ён таго не варты, і у него не столькі подписчикаў. Калі у меня было 10 тысяч подписчикаў, я б зрабіў на яго дис, распавёў бы ад пачатку до конца, хто ён, дзе ён хлусіць, где он манипулирует. Ну, в принципе, там не надо, где манипулируем, там хлустню его просто навалом, да, про мой тупой хлустни от необознанности, от недосведченности, отсутности мозга, да, от проплаченности. Я бы зрабил, а или я не хочу столько уваги ему уделять. Хотя и он про меня снял видос, до речи. Навального, да, ну то, что с Полом Джозефом Ватсоном. Могут пропустить мимо. Есть, кстати, китайские аниме про Маркса, там серии 10 или 15. Цікаво. Киньте в комменты. Вось про это я кажу, что ну, без 5000, да, там проглядываю его реально понты, 1500, да, это не тая колькость, за якую трэба ему пачынаць уделять уваги. Калі раптам, так, ну реально я лічу, что вось у дачыненні до таких маргіналаў пакуль што лепей стратегія бойкоту. Пакуль што. Я кажу, калі б у него было нашмат болей, можна было б за яго зрабіць агляд. Зараз пачынаць яго форсіць, гэта надаваць яму больш увагі. Таких трэба ігнорыць. Вось. Ну што, калі ўсё абмеркавалі, калі няма болей пытанняў, так, за выдаленае паведамленне, я думаю, юзер разумее, чаму я выдаліў, калі не разумее, няхай пішу прыват, растлумачу. Все, дзякую вам вялікі, што слухалі. Я вельмі рады, што нас сабралося так нармальна сёння. Вось на пачатку было 8 чалавек, зараз напрыканцы 17. Вельмі дапаможаце мне. Да, дарэчы, добрая стратэгія крытыкаваць вядомых. Ад гэтага дадаецца прасмотраў табе.
Вось. Аднак, зноў жа, трэба, каб ну, не такая колоссальная пашварная разница была, як у мяне там з Навальным, да. Вось, раскидывайте, калі ласка, гэты подкаст, блин, уже голова задурана. Да, карацей, дзеліцеся маім каналам, райце сябрам, райце подписываться, дапамагайце, давайте рабіць гэта ўсё разам, донатьте і сачыце за наступнымі стрімамі, яны будуць, буду старацца раз на 1-2 тыдні стабільна іх рабіць. Все, анархія пераможа, усім добра, крытычнага мыслення, да пабачэння.